З 1 чэрвеня ў школьнікаў пачнуцца самыя вялікія, самыя доўгачаканыя летнія канікулы. Заняць дзяцей і зрабіць перапынак у вучобе максімальна карысным дапаможа адпачынак у выздараўленчых лагерах. Літаральна з першага дня канікул пачынаюць сваю працу 28 лагераў пры ўстановках адукацыі. Школьныя лагеры з дзённым знаходжаннем адкрыюцца практычна ў кожнай школе Салігорскага раёна, а таксама ў цэнтры творчасці дзяцей і моладзі. Яны прымуць каля 2500 дзяцей. Замест урокаў дзяцей чакаюць разнастайныя актыўнасці ад займальных конкурсаў да пазнавальных майстар-класаў і экскурсій. Для бацькоў 15-дзённае знаходжанне дзіцяці ў лагеры абыдзецца ў 33 рублі. Астатнюю частку кошту кампенсуе дзяржаўная датацыя. Очень пользуются спросом путевки в дневные лагеря. Некоторым школам даже не хватило, очень хотели больше, но уже было все распределено. Вот, пользуется спросом Центр детского творчества, гимназия номер 3, 14-я школа. Планы построены в соответствии с инструктивно-методическим письмом Министерства образования. Конечно, наполнены различными мероприятиями. Очень большое внимание уделяется патриотическому воспитанию, Году белорусской женщины. Каждое учреждение примет участие в республиканской акции «Шаг к успеху». У гэтым сезоне таксама будуць працаваць 3 стацыянарныя лагеры «Журавушка», «Дубрава» і навінка гэтага сезона – лагер інжынернай накіраванасці «Атам» на базе Салігорскага дзяржаўнага каледжа. Ён прыме 56 школьнікаў 9-10 класаў з розных куткоў Мінскай вобласці. Таксама будуць арганізаваны 13 палатачных лагераў, 4 з якіх перасовачныя. У іх за лета пабывае 380 хлопчыкаў і дзяўчынак. Яшчэ 800 юных салігарчан адпачнуць у 5-дзённых спартыўных лагерах. 130 путёвак у аздараўленчы лагер «Журавушка» выдзелена дзецям-сіротам і дзецям, якія засталіся без апекі бацькоў. Аздараўленне ў дзённых лагерах пройдуць і 50 дзяцей з асаблівасцямі здароўя. Урачыстае адкрыццё летняй аздараўленчай кампаніі пройдет 1 чэрвеня на пляцоўцы Цэнтра творчасці дзяцей і моладзі.